Але пачну, як заўсёды, з чалавечай гісторыі. Журналіст камсамольскай праўды ў Беларусі Геннадзь Мажэйка, які напісаў вось такую маленькую заметку пра Андрэя Зельцэра. Памятаеце? І быў схоплены у Маскве, а ўся газета закрытая, знічтожана, нягледзячы на тое, што камсамолка ў Беларусі была адной з наўлюблённейшых газет беларусаў. Яе зачынілі, усіх выкінулі на вуліцу, а Мажэйку ў турму. Схапілі яго ў Маскве, Геннадзя, і ён увесь гэты час знаходзіўся ад пачатку ў СІЗО, потым ў турме. Я не ведаю нават, як там яго маглі на нешта асудзіць. Ён проста напісаў статцю. Нічога іншага, проста артыкул. Артыкул і ўсё. Вось, тым не менш, прызналі тэрарыстам, экстрэмістам зараз яго. Вось як выглядае Геннадзь Мажэйка, каб вы ведалі. Вось такі чалавек, вельмі цікавы, я яго ведаў персанальна. Дык вось, у чым навіна, што яго, як і шмат іншых беларусаў, уключылі ў тэрарыстычны спіс Міністэрства ўнутраных спараў. Ён тэрарыст, Геннадзь Мажэйка. А таксама туды уключылі бухгалтарку Ганну Карніенка, супрацоўнікаў Міністэрства адукацыі Сергія Наумчыка, Павла Сагагуба і Максіма Селезнёва і іншых. І ўвогуле ў гэтым спісе ўжо сотні беларусаў. Дык вось, якое галоўнае пытанне? Слухайце. Не Прыгожына і яго банду уключаюць у спіс тэрарыстаў, а журналіста, бухгалтарку і асоб з Міністэрства адукацыі, якія нешта там напісалі. Не тых, хто збіваў самалёты, верталёты, забіваў Росгвардыю, шоў на Маскву з танкамі, так ламаў усё па дарозе, браў у закладнікі замміністра абароны і іншых там чыноўнікаў. Не, гэтыя не тэрарысты. Гэтым вэлкам на беларускую зямлю. Гэта проста добрыя пацаны. А вось журналіст, які напісаў каратенькі артыкул пра тое, там, пра дзяцінства Зельцэра, ён тэрарыст. Ён тэрарыст. Бухгалтарка тэрарыстка. У спісе тэрарыстаў. Разам з кім там? З Усамай Бен Ладэнам. Ці яшчэ некім такім. Ну як гэта? Ну, гэта ж абсурд. Усе ж бачаць, што как вот ты ўключаеш у спіс тэрарыстаў. Прыгожын, там должна быць першая фамілія. Прыгожын, гэты там Уткін, нацыст і іншыя. І гэты чалавек, які збіваў гэтыя там, или людзі, які збівалі ўсё, што літае. Яны должны быць у гэтым спісе. Што там робіць бухгалтар? Што там робіць журналіст камсамольскай праўды? Ну гэта абсурд. Мы жывем у час абсурду. Такога ось, ну, сапраўднага, бясконцага. Ну, сапраўды, ну як тут не пасмяяцца. Добра, вітаю ўсіх яшчэ раз. Як заўсёды, ставце падабайкі. Кожная падабайка 10 гледачоў. Гледачоў у нас зараз шмат, але якасных не так шмат, бо расіяне зараз завірусілі мае гэтыя кароткія ролікі, і іх гэта паджыгае ім адно места. Тое, што я кажу, адчыняю вочы, там яны пішуць у каментарах усякія пакасці, але ж хай ведаюць праўду, да іх нічога не даходзіць.